Гэты верш я назвала «Напярэдадні вясны». Так, люты ўзяў сваё ў канцы зімы. Ляжыць сняжок на лісці паміж соснаў, ды штосьці веснавое бачым мы ў непаўторнай сіняве нябёсаў. Бо грэе сонца крышачку цяплей, ды звонка крэкчуць качкі на канале, і ўжо чакаеш, шэры клін гусей зноў з'явіцца ў блакітна-белай далі. Не застаецца на ноч дома кот. Здаецца мне, зусім не па пагодзе заложаны ў яго прыродай код прачнуўся нечакана ў гэтым годзе. Вусатыя сяброўкі даражэй домашняга цяпла і смачнай ежы. Падрос ён ад хваста і да вушэй і ўжо адчуў вясновы подых свежы. К вясне спадволь рыхтуюся і я. Заглядваю ў скрыначку з насеннем. Зімовы смутак сходзіць пакваля, змяняецца усмешкаю вясенняй. Пачуўшы раніцою птушак спеў, з надзеяй у неба вочы падымаю. У душы трымціць танюсенькі напеў. Чакаю я цябе, вясна, гукаю.